Стейсі Сакс. По таким нікам больш вядома ў Інстаграм брастаўчанка Анастасія Тарасюк. Сёння ў яе профілі больш за 104 тысячы прыхільнай аўдыторыі, з якой дзяўчына дзеліцца карыснай інфармацыяй. Мабільная апрацоўка фота і візуальнае афармленне профіляў – асноўная тэматыка блога Насці. Кажа, сёння ў перыяд пандэміі яшчэ больш стала разумець актуальнасць сваёй справы. Асноўная частка бізнесаў ужо ў інтэрнэце. Насця ж у сваім блогу дзеліцца, як прадпрымальнікам і экспертам павялічыць продаж с допомогой визуала. В моей нише в Бресте вообще нет конкурентов таких крупных. Может, небольшие есть, но крупных точно нет. Пока миллиард пользователей не будут иметь красивые инстаграмы, то есть специалисты по визуалу, они будут все равно востребованы. Для бизнеса, для экспертов, кто пришел сюда зарабатывать, кто пришел за популярностью, им для продвижения, для продаж нужен красивый визуал, именно продающий. Справа майго жыцця. Так зараз называе свой блог Насця. Тут дзяўчына стварыла свой інфапрадукт, дзе расказвае ўсім жадаючым, як ствараць прафесіянальны візуал і нават як на гэты можна зарабляць. Набивала шишки, наступала на грабли. То есть с 2015 года я уже своими силами пыталась создавать красивый визуал. И уже тогда получалось что-то более-менее такое гармоничное по цветам, единая цветовая гамма. Когда я только пришла в блогинг, я училась в университете. Потом меня отправили отрабатывать по распределению, и то есть я работала на основной работе и параллельно вела блог. У меня все время уходило на работу и на блог. А потом уже закончилась отработка, и я полностью себя посвятила блогу. Сучаснасць дыктуе свае правілы. Сёння віртуальнае жыццё – частка рэальнага. І гэтая частка дае шмат магчымасцяў, якімі можа скарыстацца кожны. Галоўнае – ісці за сваімі мэтамі, упэўнена Стейсі Сакс. Анастасія Цыкунта, Грана Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».